Колькі эпідэмію Беларусь перажыла за сваю гісторыю. Дакументы, як вядома, захаваліся не вельмі добра. Многія летапісы і хронікі страчаныя незваротна. Тым не менш, тое-сёе мы ведаем. Выдатны гісторык беларускай медыцыны Валентин Грицкевич падлічыў, што ў перыяд з 11 па 15 стагоддзя Полацкае княства і Вялікае княства Літоўскае перажылі не менш за 29 эпідэміяў. А ў перыяд з 16 па 18 стагоддзе, калі дакументы ўжо захаваныя значна лепш, Беларусь перажыла не менш за 81 эпідэмію. Такім чынам, да канца 18 стагоддзя у нас было не менш за 110 эпідэміяў з масавымі смерцямі людзей. Якія менавіта хваробы выклікалі масавыя смерці людзей, сказаць даволі складана. Тым не менш, гісторыкі медыцыны, паводле некаторых згаданых аўтарамі летапісаў і хронік сімптомаў, робяць высновы, што вельмі часта гэта былі бубонная і лёгачная чума, тыфус і энцефаліт. Адной з самых страшных эпідэмій у гісторыі Беларусі была эпідэмія чумы, так званай чорнай смерці, у сярэдзіне 14 стагоддзя. Уласна кажучы, гэта была пандэмія, якая ахапіла ўсю тагачасную Еўропу. Тады загінулі дзясяткі мільёнаў людзей. Паводле розных ацэнак загінула ад 30 до 60% насельніцтва Еўропы. Беларусь гэта эпідэмія захапіла ў 1351-52 годах. Чума вярнулася ў Беларусі ў наступным 15 стагоддзі. У 1424 годзе ўсё Вялікае княства Літоўскае зноў паразіла эпідэмія чумы. Тое самае здарылася ў 1464 годзе. Здараліся і эпідэміі тыфусу. У 1580 годзе Полацк і Полаччыну паразіла моцная эпідэмія тыфусу, але людзей ад гэтай хваробы памірала менш. Усе гэтыя катастрофы тады без розніцы дыягназаў называлі морамі, паморкамі і пошасцямі. Колькасць ахвяраў гэтых пошасцяў і паморкаў заўсёды была вельмі вялікую. У 1529 годзе, паводле Валентина Грицкевича, ад эпідэміі невядомай хваробы загінула палова войска Вялікага княства Літоўскага. Эпідэмія 1602 году у Магілёве і наваколлі забіла 4000 чалавек. Падчас эпідэміі 1625 года ў невялікім Нясвіжы загінула 500 мяшчан. Эпідэмія 1708 году забіла палову жыхароў Наваградку. А праз 2 гады ў 1710 годзе ад эпідэміі ў горадні загінула частка людзей, а іншая уцякла, так што горадня цалкам апусцела. Наогул гісторыкі сыходзяцца на думцы, што эпідэміяў і іх ахвяраў у Беларусі было заўсёды значна больш, чым мы ведаем. Ці ведаеце вы нешта пра тое, як нашы продкі змагаліся з эпідэміямі? У 1640 годзе ў Вялікім княстве Літоўскім з'явіліся медычныя прадпісанні супраць паморкаў. Іх аўтар раіў падчас эпідэміяў акурваць памяшканні ядлоўцам або палыном. Калі чалавек вяртаўся з заражанай мясцовасці, яго таксама трэба было акурваць. Падчас эпідэміяў тыфусу, які разносіцца вошамі, адзенне хворых і памерлых прапарвалі ў лазнях, каб знішчыць паразітаў. Адзенне ў тыя часы каштавала дорага, таму рэчы нябожчыка не выкідвалі. Іх праветрывалі або вымарожвалі, пралі ў вадзе са шчолакам або зноў жа абкурвалі палыном і ядлоўцам. Калі ў доме нехта паміраў ад заразнай хваробы, належала выкарыстоўваць гарачую пару. Для гэтага ў бочку з гарачай вадой кідалі распаленую цэглу або гарачае жалеза. Пасля прапарвання памяшкання зноў жа абкурвалі палыном або ядлоўцам. Памерлых ад заразных хваробаў належала хаваць не пазней, чым праз 2 гадзіны пасля смерці. Пры гэтым дазвалялася не выконваць царкоўныя абрады, каб каля цела нябожчыка не збіраліся здаровыя людзі. Напішыце ў каментарах, ці спадабалася вам гэтае відэа, а таксама, што б вы яшчэ хацелі пачуць. Стаўце лайкі і падпісвайцеся на наш канал.